ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Вітаю вас, дорогие браты и сестры. Розпочинаємо перше у этом году набажальство крыжового шляху. Будем разважать от стації до стації терпіння і муку Ісуса Христа, нашого Збавителя. Сьогоднішнє розважання поводле дзённіка святой сестры Фаустыны. Буде уривок з Євангелія або з іншої біблійної книги, будуть слови Єзуса і слови святої Фаустини. Ведаємо у дзённіку і ось цей діалог пана Єзуса з сестрою Фаустиною. І так само на закінчення слови уже нас, де будемо просити Христа об Його ласки. Милосердный Пане, наставник мой, я хочу верно идти за Тобою. Хочу Тебе еще больше досконало наследовать в моем житті. Тому прошу, как праз разважание Твоей муки Ты уделил мне ласку больше глубокого разумения таємниців духовного життя. Мария, Мать милосердности, завсёды верная Христу, веди меня следами болезной муки своего Сына и упрощи для меня потребные ласки плённого переживания гэтага крыжового шляху. Подумаем теперь, за кого хочем ахвяровать удел
у нашym nabożeństwie. Stacja pierwsza. Jezus osądzony na śmierć. Kłaniam się Tobie, Panie Jezu Chryste. З Євангелія поводле святого Матвея. А першосвятары і ўвесь Сандрыён шукалі і лжывага сведчання супраць Езуса, каб забіць яго, і не знайшлі, хоць прыходзіла шмат лжывых сведкаў. Nie zdziwiaj się temu, że inszy raz Ciebie bezwinnie osądzają. Najpierw ja z lubowi do Ciebie wypił ten kielich bezwinnych cierpień. Kiedy ja znachodził się przed Irodem, to wyproszał dla Ciebie łasku, aby Ty umiała uzniаться nad ludzką pogardą i wierna szła śladem za мною. Езу, мы уражливые до слова, и одразу ж уражливые, хочем отказать и не звертаем уваги, ці ёсць на тое воля Божия, каб мы говорили. Маўклівая душа моцная, ніякія цяжкасці ёй не зашкодзяць, калі яна вытрывае ў маўчанні. Маўклівая душа здольная на самае глыбокае паяднанне з Богом. Милосердный Езу, дапамажы мне прыняць кожнае людское асуджэнне і не дазволь, каб я хоць калі-небудзь вынес асуджальны прысуд для Цябе і маіх ближніх. Ojcze nasz, który jest w niebie, святи се имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Аминь. Stacja druga. Jezus bierze krzyż. Kłaniam się Tobie, Panie Jezu Chryste. Образ крыши Богу свою, светом убил. З Євангелія поводле святого Яна. Тады Пілат узяў Езуса і аддаў на бичаванне, а жаўнеры, сплёўшы вянок з терняў, усклалі яму на галаву і апранулі яго ў пурпуровы плашч. І падыходзілі да яго і казалі: «Вітай, кароль юдэйскі!» І выйшаў Езус у цярновым вянку і пурпуровым плашчы. І сказаў ім Пілат: «Вось чалавек». Калі убачылі яго першасвятары і прыслужнікі, закрычалі: «Укрыжуй! Укрыжуй!» Nie bój się cierpienia, ja z Tobою. Czym больше Ty polubisz cierpienie, tym больше czystою będzie Twoja любов do mnie. Дякую Тебе, Езу, за штодзённыя дробныя крыжыкі.
за перашкоды ў маіх намерах, за цяжкасці супольнага жыцця, за дрэннае разуменне намераў, за прыніжэнне з боку іншых людзей, за насмешлівае абыходжанне з намі, за несправядлівае абвінавачванне, за слабое здароўе і бяссілле, за адрачэнне ад сваёй волі, за прыніжэнне свайго «я», за неразуменне ва ўсім, за разбурэнне ўсіх планаў. Езу милосердны, навучи мяне прымаць жыццёвыя цяжкасці, хваробу, кожнае цярпенне і з любоўю несці гэты штодзённы крыж. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Стацыя трэцяя. Езус падае першы раз. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысте. З книги пророка Исаии. Усе мы, як овечки, заблукали. Кожны з нас повернув на свою дорогу, а Пан усклав на Його усе наші провини. Ён узяв на себе грехи многих, тому заступається за злочинців. Міжвольныя правіны душаў не стрымліваюць маёй любові да іх і не перашкаджаюць мне яднацца з імі. Але нават найменшыя добровольныя правіны затрымліваюць мае ласкі. І такія душы я не магу абсыпаць сваімі дарамі. О мой Езу, як моцна я схільная да злога, і гэта змушае мяне пастаянна сачыць за сабою. Але мяне нішто не палохае. Я давяраю Божай ласцы, якая ёсць у вялікай колькасці, у найбольшай мізэрнасці. Милосердны Пане, уберажы мяне ад кожнай, нават найменшай добровольнай і свядомай нявернасці. Отче наш, который есть в небе, Святится имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Стацыя чацвёртая. Езус сустракае сваю маці. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысте. З Євангелія паводле святого Лукі. Вось гэты прызначаны на падзенне і на паўстанне многіх у Ізраілі і на знак, якому супраціўляцца будуць. А праз твою душу пройдзе меч. Хоць
хоч усе справи, які здійсняються по моїй волі, проходять праз велике терпіння, але ти подумай, чи проходила хоч одна з їх праз більше тяжкості, чим непосредственно моя справа, справа відкуплення. Ці не повинна занадто хвилюватися за перешкодів. Тут я убачила невиказно прихожую найсвятейшую панну, яка ад алтара наблизилася до моего кленшника и, притуливши меня до себе, сказала мне такие слова. «Будь отважная, не бойся уявных перешкодов, а углядывайся у муку моего сына, и таким чином ты переможешь». Марыя, Маці міласерднасці, будь пры мне заўсёды, асабліва ў цярпенні, гэтак, як была на крыжовым шляху свайго сына. Вітай, Марыя, Полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лоне Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Стація 5. Симон Киринеєць допомагає Єзусу нести криш. Кланяємося Тобі, Пане Єсу Христе. З Євангелія паводле святого Лукі. Калі павялі яго, схапілі нейкага Симона Кіринейца, які вяртаўся з поля, і усклалі на яго крыж, каб нёс за Езусом. Я допускаю перешкоды для того, как помножить Твои заслуги. Я узнагароджую не за поспяховый вынік, а за терпливость и тяжкости, перенесенные дзеля мяне. О мой Єзу, ти узнагароджуєш не за поспіх у справах, а за щирую волю і прикладене намагання. Тому я цілком спокійна, навіть коли всі мої починання і висілки будуть знищені, або ніколи не ожитявлені. Коли я зроблю все, що в моїх силах, остатнє залежить не від мене. Єзу, мой Пане, няхай кожная думка, слово, учинок будуть здійснені виключно з любові до Тебе. Зароби чистими мої наміри. Отче наш, который есть в небе, Святися имя Твое, приди благодарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Аминь. Стация 6. Вероника вытирает твар Иисуса. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. З книги пророка Ісаї.
Не меў ён ні хараства, ні прыгажосці, каб мы паглядзелі на яго, і не меў выгляду, каб прывабіць нас. Зняважаны, адрынуты людзьмі, муж цярпення, ад якога адварочваюць твар. Ведай, што ўсё добро, якое ты учыніш якой-небудзь душы, я прыму так, быццам ты учыніла гэта мне. Я вучуся быць добраю ў Езуса, у таго, хто ёсць самою дабрынёю, каб мець права быць названаю дачкою Айца Нябеснага. Вялікая любоў малое ўмее ператвараць у вялікае, і толькі любоў надае нашым учынкам вартасць. Пане Езу, настаўнік мой, учыні, каб мае вочы, рукі, вусны, сэрца былі міласэрныя. Перамяняй мяне ў міласэрнасць. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, Благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Стацыя 7. Езус падае другі раз. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. З кнігі пророка Ісаіі. Ён узял на сябе немачы нашыя, Ён сам зносіў наш боль, а мы думалі, што ён асуджаны, пакараны Богам і прыніжаны. Прычына тваіх упадкаў у тым, што ты залішне разлічваеш сама на сябе і занадта мала абапіраешся на мяне. Ведай, што сама па сабе ты нічога не можаш. Нават маіх ласкаў ты не здольная прыняць без маёй асаблівай дапамогі. Езу, не пакідай мяне адну. Пане, ты ведаеш, якая я слабая. Я бездань убоства. Я сама мізэрнасць. І таму не будзе нічога дзіўнага, што застаўшыся адна, я ўпаду. Таму ты, Езу, павінен быць пастаянна са мною, як маці пры слабым дзіцяці, і нават больш за тое. Няхай падтрымлівае мяне Твая ласка, Пане, каб я не ўпадаў пастаянна ў тыя самыя аблуды, а калі ўпаду, дапамажы мне ўстаць і праслаўляць Тваю міласэрнасць. Ojcze nasz, который есть в небе, Святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Стацыя 8. Езус суцяшае ерузалемскіх жанчын. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе.
З Євангелія паводле святого Луки. Ішло за ім вялікае мноства людзей і жанчын, якія плакалі і галасілі па ім. А Езус обернулся до их и сказал: «Дочки иерусалимские, не плачьте по мне, а плачьте по себе». О, якая приємная мне их великая вера! Я жадаю, каб у вас было больше веры у дадзены момент. Я горача прашу Цябе, Пане, каб Ты пажадаў умацоўваць маю веру, каб я ў штодзённым шэрым жыцці кіравалася не людскім настроем, а духам. О, як усё цягне чалавека да зямлі, але жывая вера утрымлівае душу ў найвышэйшых сферах, а самалюбства вызначае адпаведнае для яго месца. Гэта значыць апошняе. Милосердный Пане, дякую Тебе за святый хрост и ласку веры, и знову скликаю: Пане, помножь мою веру. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Стація 9. Езус падае трэці раз. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Бог раскрывший руку свою, светлую милую. З книги пророка Ісаї. Здзекваліся з яго, але ён сам паддаўся і нават не адкрыў вуснаў сваіх. Як ягнё на зарэз ведзенае, дзе як авечка маўчыць перад стрыгалямі. Не адкрыў ён вуснаў сваіх. Пан пажадаў раздавіць яго цярпеннем. Ведай, што найбольшаю перашкодаю да святасці з'яўляецца прыгнечанасць і беспадстаўны неспакой, які адбірае ў цябе магчымасць практыкавацца ў цноце. Я заўсёды гатовы табе прабачыць. Колькі разоў ты аб гэтым мяне просіш, столькі разоў праслаўляеш маю міласэрнасць. Езу мой, але нягледзячы на Твае ласкі, я адчуваю і бачу сваю мізэрнасць. Я пачынаю дзень змаганнем і заканчваю яго змаганнем. Ледзьве спраўлюся з адной цяжкасцю, на яе месцы ўзнікаюць 10 для пераадолення. Але я не перажываю з-за гэтага, бо добра ведаю, што цяпер час барацьбы, а не спакою. Милосердный Пане, я отдаю Тебе тое, што з'яўляецца толькі маёй уласнасцю, свае грахі і людскую слабасць. Молю Тебе, няхай моя мізэрнасць патоне ў Твоёй неспасцігальнай міласэрнасці. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди благодарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Аминь.
який за нас терпів рана. Єсу Христе, змилуйся над нами. Стация 10. З Езуса сдирают оденье. Кланяемся Тебе, Пане Езу Христе. Простриши руку свою, свет откупил ты. З Євангелія паводле святого Яна. Жаўнеры ж, якія ўкрыжавалі Езуса, узялі ягоную вопратку і падзялілі на 4 часткі, кожнаму жаўнеру па частцы. Узялі і туніку. Туніка была не шытая, уся адверху тканая. Таму сказалі адзін аднаму: «Не будзем разрываць яе, але кінем лёсы, каму дастанецца», каб збылося сказанае ў Пісанні. Нечакана паўстаў перада мною Езус, пазбаўлены шатаў, з ранамі на ўсім целе. Яго вочы патаналі ў крыві і слязах, увесь твар знявечаны, пакрыты пляўкамі. Тады Пан мне сказаў: Обранница повинна быть подобная до свайго обранника. Я да глыбіні зразумела гэтыя словы. Тут няма месца для нейкіх сумненняў. Маё падабенства да Езуса павінна быць праз цярпенне і пакору. Езу ціхі і пакорны сэрцам, учыні сэрца маё да Твайго падобным. Вітай, Марыя, Полная ласки Пан с тобою, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Який за нас терпів рана, Єсу Христе, змилуйся над нами. стація 11. Укрыжаванне Езуса. Кланяемся Тебе, Пане Езу Христе. Но простриши руку свою, свет откупил ты. З Євангелія паводле святого Матвея. Тыя, хто прыходзіў, зневажалі яго, ківаючы галовамі і кажучы: «Ты, што руйнуеш святыню і за 3 дні будуеш, уратуй сябе самога. Калі ты сын Божий, сыдзі з крыжа». Так само і першасвятары з кніжнікамі і старэйшынамі, насміхаючыся, казалі: «Іншых ратаваў, а сябе не можа ўратаваць. Спадзяваўся на Бога, няхай Бог вызваліць яго цяпер, калі любіць яго». Вучаніца моя, моцна любі тых, хто прычыняе Табе цярпенне. Рабі добро тым, хто Цябе ненавідзіць. О мой Езу, Ты ведаеш, якія патрэбны намаганні, каб шчыра і адкрыта кантактаваць з тымі, каго мы інтуітыўна пазбягаем, альбо з тымі, хто свядома ці несвядома прычыніў нам цярпенне. Па-чалавечы гэта немагчыма. У такія хвіліны я стараюся больш, чым калі-небудзь адкрыць у гэтым чалавеку Цябе, мой Езу. І дзеля Цябе раблю ўсё для гэтых людзей. О найчысцейшая любоў, ва ўсёй паўнаце валадар у маім сэрцы, і дапамажы мне выканаць як найвярней Твою святую волю.
Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди благодарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Стация 12. Иисус, помирая на крыже. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Прострыщи руку свою, свет откупил З Євангелія паводле святого Яна. І було уже около 6 години, і темра настала по всій землі аж до години 9. І Єсус закричав моцним голосом: «Отче, у руки Твої отдаю дух мой». І сказавши гэта, сканав. Коли подійшли до Єсуса і убачили, що Ён уже помер, не ламали йому колені. Тільки один з жаўнераў пробил деду ягоны бок, и одразу вытекла кровь и вода. Усё гэта для збаўлення душаў. Подумай, што ты робіш для іх збаўлення. І тут я ўбачыла пана Езуса, прыбітага да крыжа. У той момант, калі Езус вісеў на ім, я ўбачыла цэлае мноства душаў, укрыжаваных так, як Езус. І ўбачыла трэцяе мноства душаў і другое мноства душаў. Другое мноства не было прыбіта да крыжа, але душы моцна трымалі ў руках крыж. А трэцяе мноства душаў не было ані укрыжаванае, ані трымала ў руках крыжа. Але гэтыя душы цягнулі за сабою крыж і былі незадаволеныя. У той момант Езус сказаў мне: Бачыш, гэтыя душы, якія падобныя да мяне ў цярпеннях і прыніжэнні, будуць падобныя да мяне і ў хвале. А тыя, якія менш падобныя да мяне ў цярпенні і прыніжэнні, тыя таксама і ў хвале будуць менш падобныя да мяне. Езу, Збаўца мой, схавай мяне ў глыбіні свайго сэрца, каб умацаваны Тваёю ласкаю, я мог быць падобным да Цябе у любові да крыжа і удзельнічаць у Тваёй хвале. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, як была справедливу Цябе завсёды і на веки вечные. Аминь. Стация 13. Иисуса здымают с крыжа. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Прострыщи руку свою, свет откупил. З Євангелія паводле святого Луки. Сотник, убачивши, що сталося, славив Бога і казав: «Правдиво, чоловік гэты быў справядлівы». І ўсе людзі, што сабраліся на гэта відовішча, калі ўбачылі, што сталося, вярталіся, б'ючы сябе ў грудзі. А здалёк стаялі ўсе, хто ведаў яго.
Найбольш мілая мне тая душа, якая моцна верыць у маю дабрыню і цалкам мне даверылася. Я адорваю яе сваім даверам і даю ёй усё, аб чым яна просіць. Прибягаю до Твоей милосердности, Боже ласкавый и одино добрый. Хоть моя мизерность великая и провины шматликие, однако я доверяю Твоей милосердности, тому что Ты — Бог милосердности, и спрадлеку не чувана, и ни земля, ни небо не памятують, как душа, якая доверяет Твоей милосердности, была подманутая. Милосердный Езу, штодзённа помножаю во мне давер до Твоей милосердности, каб я заўсёды і ўсюды сведчыў пра Твою бязмерную дабрыню і любоў. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Стація 14. Езуса кладуть у гробницю. Кланяемся Тебе, Пане Езу Христе. Раскрывши руку свою, сверху милый. З Євангелія паводле святого Яна. Яны ўзялі цела Езуса і закруцілі яго ў палатно духмянасцямі, як звычайна хаваюць юдэі. На месцы, дзе ён быў укрыжаваны, быў сад, а ў садзе новая магіла, у якую яшчэ нікога не клалі. Таму з прычыны прыгатавання юдэйскага паклалі Езуса. Ты пакуль яшчэ не ў айчыне, а таму ідзі, умацаваная маёй ласкаю, і змагайся за маё валадарства ў людскіх душах. Змагайся, як каралеўскае дзіця, і памятай, што дні выгнання хутка скончацца, а з імі і магчымасць збіраць заслугі для неба. Я чакаю ад Цябе вялікай колькасці душаў, якія цэлую вечнасць будуць праслаўляць маю милосердность. Кожную душу, якую Ты мне доверил, Езу, я буду імкнуцца падтрымліваць малітваю і ахвяраю, каб Твоя ласка могла ў іх дзейнічаць. У вялікі прыхільнік душаў, Езу мой, дзякую Табе за вялікі давер, за тое, што Ты пажадаў аддаць гэтыя душы пад нашу апеку. Учыні, милосердны Пане, каб ніводная з гэтых душаў, якія Ты мне даверыў, не згінула і спазнала Твою бясконцую милосерднасць у вечнасці. Отче наш, который есть в небе, Святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодзённого дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Аминь.
Езу мой, надея моя одиная. Дякую Табе за тую книгу, якую Ты разгарнуў перад вачыма маёй душы. Гэта книга Твоя мука, прынятая з любові да мяне. З гэтай кнігі я навучылася любіць Бога і душы. У гэтай кнізе сабраны незлічоныя скарбы. О Езу, як мала душаў разумее Цябе ў Тваім мучаніцтве любові. Шчаслівая тая душа, якая зразумела любоў сэрца Езуса. Дорогие дети, молодь, браты и сестры, за удзел у крыжовым шляху Касцёл дае нам магчымасць ахвяраваць адпуст за адну з душаў церпячых у чыстцы, альбо за сябе самога. Цяпер можам падумаць, за кого хочам ахвяраваць гэты адпуст, калі знаходзімся ў стане асвячальнай ласкі. І молимся супольно у інтенціях святого Отца Францишка. Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Аминь. Витай, Мария, Полная ласки Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, Я была с веку теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. у имя Отца и Сына и Духа Святого. Аминь. Номер 42.